Конституция, законодавство порушались кругом, сверху, снизу, слева, справа. Нема вечных законов, нема вечной конституции, нічого вечного нема. Але все это было розтоптано, размазано, размыто. Человек, дякую Богу, не вечный. І Лукашенко не вечный. Это будет апошняе слово на яго пасадзе. Мячеслав Іванович, усё ж такі пачнем з падзеяў 96-го года. 25 лістапада, 24 лістапада. Гэта быў такі дзень вялікай паразы, калі Лукашенко выйграў рэферэндум, не гледзячы ні на што, і калі было ўжо зразумела, што адбыўся, калі хочаце, нават пераварот. Разварот Беларусі з боку дэмакратыі ў бок аўтарытарызму. Вы памятаеце тыя дні? Так, Светлана, я гэта все добра памятаю, тому што такія падзеі, якія адбываліся ў тыя дні, іх практычна і больше не было. Значыць, яны пачаліся дзесьці у верасень, кастрычнік, лістапад, вот гэтыя 3 месяцы. Такая гарачая, цяжкая восень. Восень вельмі цяжкая была, спрэчкі, прапанова прэзідэнта о внесении изменений, дополнения ў Конституцию, представление яшчэ больш паўнамоцтваў, больш улады, адмова дэпутатаў Верховного Совета 12 скліканнем у гэтых дамагательства. Спроба імпічмента, потым дэсант Чарнамырдзін строіў селязнёў расійскі. Але справа была такая складаная справа, што было такое адчуванне, што ты знаходзішся здесь у эпицентре порушения законодавства и Конституции. Конституция, законодавство порушались кругом, сверху, снизу, слева, справа, асабіста з боку выканаўчай улады, і з боку законодаўчай таксама не все выконвалось так, як трэба. Было вельмі складана прысутнічаць, прымаць удзел у паседжаннях Верховного Совета, аспрэчваць законнасць і так далей. Тому что было непоразумение. Были мэты, до яких імкнувся президент, да всеуладдя. И было неорганизованное, не вельмі добра организованное противостояние з боку Верховного Совета. І ўсё ж такі, дзякуючы чаму Лукашенко тады вось гэтыя царскія паўнамоцтвы набыў? Дзякуючы расійскай падтрымцы, дзякуючы такому нахабству, дзякуючы таму, што тады у яго яшчэ была падтрымка людзей, дзякуючы памылкам, якія рабіла апазіцыя. Я бы так не сказаў, што з гэтых усіх пералікаў, якія вы зрабілі, можна вылучыць нейкі адзін. Яны ўсе мелі месца ў гэтым агульным рашэнні. Што тычыцца рэферэндума, то я і сёння лічу, што ён не адбыўся на падставе заканадаўства, што ён быў незаконны, ён прайшоў з грубейшымі парушэннямі беларускай канстытуцыі і заканадаўства. Вы павінны разумець, все павінны разумець, што нема вечных законаў, нема вечнай канстытуцыі, нічога вечнага нема. Ёсць жыццё, якое ідзе наперад, а заканадаўства там і канстытуцыя, яны павінны следаваць за жыццём. І зразумела, што яны патрабуюць зменаў через пэўны час, і законы, і нават канстытуцыя, і ўсё гэта трэба рабіць, але ўсё гэта трэба рабіць законным парядкам. І калі новая не прынятая, то до таго часу мы павінны усе падпарадкоўвацца таму заканадаўству і той канстытуцыі, якая дзейнічае. Калі б падчас рэферэндуму, падчас гэтых всех спрэчак былі выкананы все патрабаванні Конституцыі ў рэдакцыі 94 года, сёння ні ў кого ніякіх пытанняў не было. Але все гэта было розтоптана, размазана, размыта. Таму гаварыць, што адбыўся рэферэндум, які прызнаны нелегітымным сусветнай супольнасцю, захаднымі краінамі, Злучанымі Штатамі Амерыкі. Вот. Некаторыя кажуць, што адбыўся незаконны захоп улады. Так. Вы падзяляеце гэтую думку? Адназначна.
Заканадаўства ідзе за жыццём, і вось цяпер мы пачулі, што ўжо Лукашенко збіраецца змяняць канстытуцыю. Навошта? Што такое змянілася ў ім, у ягонай уладзе? Што яго прымушае ісці на гэтыя змены, па-вашаму? Ну, я мяркую, што тут вялікіх сакрэтаў няма. На мой погляд, і гэта ўжо не першы захад. Але ўсе гэтыя захады яны рабіліся і служылі не на карысць дэмакратыі, а на карысць умацавання ўлады і пажыццёвага кіравання адным чалавекам нашай краіны. І тое, што зараз робіцца, я разумею так, што чалавек, дзякуй Богу, не вечны. Сёння-заўтра ўсё равно сыходзіць, фізічна сыходзіць. Так свет гэты пабудаваны. Вот. І Лукашенко не вечны, ён тоже сыйдзе. Хацеў бы ён гэтага ці не хацеў бы, гэта ад яго не залежыць. І ён думае і мяркуе, як перадаць уладу сваім людзям, каму ён давярае, хто будзе яго аберагаць потым. І мне здаецца, гэта адно з матываў гэтых прапаноў аб внесенні змяненняў, дапаўненняў ў Канстытуцыю. Вячеслав Иванович, вы ведаеце гэту кухню кулуарную. Вось скажыце мне, ці можа хоць які-небудзь чыноўнік, седзячы на нарадзе ў Лукашэнкі, калі абмяркоўваецца, напрыклад, змены ў Канстытуцыю, сказаць яму: Александр Григорович, 25 гадоў гэта добра, але ўжо 35 будзе зашмат, і я прапаноўваю, вось, каб вы сышлі, былі там на пенсіі, а там, тое трэба зрабіць. Ці магчыма гэта? Ці чалавек адразу трапіць у спіс такіх ненадзейных і ягонай кар'еры канец? Тэоретычна, это по тэорыі это магчыма. Ёсць такія смелыя людзі ва ўладзе? Нет, тэоретычна яны могуць быць па тэорыі. А практычна на сённяшні дзень гэта немагчыма, таму што калі ён выкажа гэтыя словы на сустрэчы, на паседжанні, на размове з прэзідэнтам, то гэта будуць апошнія словы на яго пасадзе, якую ён да гэтага займаў. Это першая справа. Іншая справа, калі б яго падтрымалі іншыя людзі, кіраўнікі, якія там знаходзяцца на этой пасадзе, тады магчыма і гэта, але ж гэта назвалі дворцовым пераваротам і все равно разогнали б усіх. Ад іх все равно нічога не залежыць. Будуць яны, не будуць яны, якая разница? Ад каго тады залежыць, ці будуць у Беларусі яшчэ хоць калі-небудзь сапраўдныя прэзідэнцкія выбары? Бо калі перадача ўлады, гэта таксама, як я разумею, не прадугледжвае сапраўдных выбараў. Асабліва, калі мы будзем гаварыць пра тое, што ёсць нейкія планы перадачы ўлады, напрыклад, старэйшаму сыну, ці сярэдняму, ці нават малодшаму. По сённяшняму заканадаўству і по Канстытуцыі, якая практычна, на мой погляд, з'яўляецца нелегітымнай. Сёння у нас одна легітымная Канстытуцыя в рэдакцыі 94 года. Вот такая вот. Вот такая. Тая самая, якую вы подписывали. Да, не тому, что я подписываю, не тому, что она мне вельмі падабаецца, але она законная, она легітымная. А все астатняе, калі оно было прынята в парушэнне Конституцыі і заканадаўства, оно нелегітымнае, гэта пацвердзіў свет. Вот. Я памятаю, што тады старшыня Канстытуцыйнага суда рэферэндум 96-го года назваў прававы Чарнобыль. Так. І пасля таго пачынаецца вось гэта хваля беззаконня ў нашай краіне, дзе прэзідэнт што хоча, то прымае дэкрэтамі, указамі, законы не дзейнічаюць і так далей, і так далей. Але свет прыняў. Свет не прыняў, свет не прымірыўся. Свет прымірыўся і з кастрычніцкім пераваротам у Расійскай імперіі. Абсолютно переворот незаконный, але ж факт, да, і ён прымірыўся, і з гэтым таксама прымірыліся. Але ж это не закон. І нават у гэтай Канстытуцыі, якая нелегітымная, там не прапісана сістэма перадачы ўлады. І гэта, я думаю, што сённяшняя ўлада хоча выкарыстаць
каб зрабіць такую магчымасць і перадаць уладу ў рукі тых людзей, якія будуць надзейныя, ну, блізкія сваякі, родственнікі там, можа. А вы бачыце каго-небудзь з чыноўнікаў, з блізкіх, з такога атачэння Лукашэнкі, пра каго можна было б сказаць, што вось, ну, гэты чалавек так, ну, часта з'яўляецца на экранах, ён такі медыйны, што, магчыма, мае там планы на прэзідэнцкую кар'еру? Я не хочу сказаць, што ўсе чыноўнікі, якія сёння працуюць ва ўладзе, у падпарадкаванні прэзідэнта, яны все дрэнныя, все несумленныя і так далей. Ну, гэта было б, зразумела, не так. Я схіляюсь да той думкі, што сярод іх ёсць разумныя, толковыя людзі і з дэмакратычнымі поглядамі і з дэмакратычным стаўленнем да развіцця нашай краіны. Але, Святлана, я не могу, напрыклад, сёння назваць, хотя у мяне в галаве есть такія прозвішчы людзей, не могу назваць, таму што нашу перадачу глядзяць і улады, і сам, мабыць, і Лукашенко глядзіць. Я не хочу нашкодзіць гэтым людзям. Таму што скажуць, калі я, апазіцыянер, назваў гэтых людзей, значыць, яны ворагі. Я не хочу ім зрабіць дрэнна. Добра, а ці бачыце вы ва Лукашэнкі такія здольнасці, ну, давяраць сапраўды сумленным, прыстойным людзям, але даверыць самае цэннае, што ён мае, сваю ўладу, будучыню сваіх дзяцей і унукаў? На мой погляд... Ці ён усё ж такі, як многія кажуць, нягледзячы на ўсе гэтыя там размовы і абяцанні, сінімі рукамі, але будзе трымацца за сваё крэсла да апошняга? На мой погляд, ну, наколькі я яго ведаю, я не хочу сказаць, што я вельмі добра ведаю, хотя мы были депутатами Верховного Совета 12 скликания, але у нас был розный узрост, розные территориальные, так сказать, округи. Мы сутыкались с ним, ну, не часто. Вот. Але я хочу сказать, что на сегодняшний день его дзеянне, его паводзіны сведчаць аб тым, што ён ніколі нікому нічога не давяраў і не давяряе. Вот. Ён, мабыць, не давяряе і сваім сынам, таксама не давяряе. Яго другі прынцып. Калі ідзе размова пра ўладу, то давяряць нікаму нельга. І ён вельмі цвёрда ставіцца да гэтага прынцыпа. Ён яго выконвае. Лукашенко падчас вось зараз парламенцкіх выбараў прызнаўся, што ў яго на стале 11 варыянтаў новай канстытуцыі, прычым суддзі Канстытуцыйнага суда кожны пайменна падпісваўся, хто там за якую прапанову выступае. Вы, я ведаю, сустракаліся са старшынём Канстытуцыйнага суда. Ці пыталіся, што там, што за прапановы? Ну, мы стварылі грамадскую камісію палітычных апазіцыйных партый, грамадскіх аб'яднанняў па выпрацоўкі змяненняў і дапаўненняў у Канстытуцыю. І у нас створаная рабочая група, яна працуе, у нас есть напрацоўкі, у нас есть змены, але мы яшчэ не рабілі паседжання нашай канстытуцыйнай камісіі, таму што выбары многія ўдзельнічалі ў гэтай выбарчай кампаніі, людзей не Але было. Міклашевіч нешта ўцямнае вам Таму сказаў? мы вот запісаліся на прыём да старшыні Канстытуцыйнага суда Петра Міклашевіча, ён нас прыняў траіх, меня, Лябецку і Пастухова, да, і адказаў на нашы пытанні, да, ён пацвердзіў, што яны працуюць над зменамі ў Канстытуцыю. І гэтыя змены будуць тычыцца таго, што частка паўнамоцтваў, якія сёння мае прэзідэнт, яна адыдзе да парламенту. Ну, в асноўным это палата прадстаўнікоў. Ну, а частка можа адысці да Савета міністраў. Ну што ж, вясёлыя, знаходлівыя беларусы ўжо даўно знайшлі месца для Канстытуцыі беларускай на кніжных паліцах. Яны лічаць, што гэтую кнігу трэба ставіць у раздзел «Фантастыка». Бо Канстытуцыя дзеючая абяцае нам дэмакратычны рэжым. Але выглядае так, што і новая Канстытуцыя гэтага не выканае. Я Святлана Калінкіна, госцем размовы быў Мечыслаў Грыб, і сустракаемся на Белсаце.